Вітаю тебе, сябра, у чароўным свеце флоры і фауны Беларусі. Запрашаю ў сённяшнюю вандроўку, дзе мы паназіраем за яшчэ адным беларускім волатам сярод жывёл. Маса яго цела можа дасягаць ажно 650 кілаграмаў, а на галаве ён носіць карону, якую скідвае па восені. Ты ўжо здагадаўся, аб кім пойдзе гаворка? Так, сёння мы паназіраем за ласём. Гэты велічны прыгажун жыве ў лясах. Вельмі любіць берагі рэк і азёры, дзе ўлетку хаваецца ад спёкі. Бачыш, а вось і ён. Лось сапраўды вялікая жывёла. Яго вышыня дасягае 2 метраў, а адныя толькі рогі могуць важыць да 30 кілаграмаў. Харчуюцца ласі кустарнікавай і травяністай расліннасці, а таксама мхамі, ягадамі, лішайнікамі і грыбамі. Ты калі-небудзь чуў параду аб тым, што нельга вынішчаць мухаморы, нягледзячы на тое, што яны атрутныя для чалавека? Гэта праўда. Тое, што атрутна для вас, людзей, для лася з'яўляецца сапраўдным лекам. А таксама лось выдатны плывун, і гэта даказвае яго ўменне затрымліваць паветра ажно на хвіліну падчас пошукаў водарасцей. Лось вельмі спакойная і нават грацыёзная істота. Але абараняючы ласятаў ад ворагаў, ён становіцца на заднія ногі, гэтым самым прымаючы вельмі пагрозлівы выгляд. Не хацела б я раззлаваць лася. Спадзяюся, табе спадабалася наша сённяшняя вандроўка. А наперадзе чакае яшчэ мноства цікавага.